Вітаем, шановныя слухачы. Для вас працуюць гукарэжысёр Ігор Бельдзюкевіч і вядучая Наталья Сіротка. Чаму будуць прысвечаныя сёння дыялогі пра культуру, пастаянным слухачам не цяжка здагадацца. Я вітаю ў студыі пісьменніцу Наталю Бучынскую, а значыць, размова зноў пойдзе пра казкі. Нагадаю, што ў мяне ў гасцях сёлета былі Алена Масла, Надзея Ясмінска, Кацярына Хадасевіч-Лісавая. Інтэрв'ю з імі вы можаце адшукаць на нашым сайце радыокультура.бівай. Там жа ў хуткім часе з'явіцца запіс нашай размовы з Натальяй Бучынскай. Будзем гаварыць пра казкі і ўвогуле пра кнігі для дзяцей. І я вітаю Наталью. Добрый дзень. Вітаю. Спачатку ўсё ж такі давайте пазнаёмімся, хто з кім вы прыйшлі? Вы прыйшлі не адна. Я заўсёды хаджу на сустрэчы са сваімі героямі, ну проста Адэля, якую многія чытачы ўжо ведаюць. Адэля гэта гераіня кніжкі «Незабыўныя сустрэчы з авечкай Адэлі». Яна мяне попросту адну нікуды не адпускае, таму што ей вельмі важна прасоўванне сваёй асобы ў прасторы, скажем так. І яшчэ вось гэта гераіня Квафея, гэта з новай серыі маіх кніг, «Прынцэса Алівія жабіны вочкі», «Рыцар Квых» і «Жабіны вочкі». Тут усе пераўтварэнні чарадзейныя адбываюцца моцай незабудак і вось чарадзействам Квафеі. Хто зрабіў такія чароўныя цацкі? Авечак мне робіць майстрыца, якую завуць Валянціна Кузьміч. У мяне ёсць некалькі версій авечак Адэлек, цудоўныя. Вось гэта, дарэчы, лётала са мной у Японію і была зроблена адмыслова для таго, каб ёй было камфортна падарожнічаць разам са мной. А жабку зрабіла Раіса Барушка. Цікава, а вам дораць там авечак, жабак? У мяне поўная хата авечак, ужо палічыць немагчыма, як мы гэта называем, атара. У хаце поўна авечак, гады 3 назад іх было, можа, 78, цяпер іх ужо значна больш. А чаму так, чаму такой прывабнай аказалася гэтая авечка Адэля? Здаецца, яна ж не выглядае надта разумнай, не выглядае надта дружалюбнай. Яна любіць моду, гламур, любуецца сабой. Ну, усе ўспрымаюць авечку як такую асобу вельмі рахманую, а моя аказалася зусім іншай. Моя аказалася такой са сваім пунктам гледжання на ўсё на свеце. Яна спадзяецца заваяваць свет у тым сэнсе, што яна хоча пашырэння сваёй славы, пашырэння свайго імя. І ну чаму яна такая полюбілася? Таму што, ведаеце, я лічу, што яна не падобная станоўчых персанажаў, якіх мы прывыклі бачыць у дзіцячых кніжках. Мы ж таксама любім не толькі станоўчых людзей, правільна? У нас ёсць сяброўкі, якія дастаюць нас па 10 разоў на дню. У нас ёсць настаўнікі, з якімі нам цяжка стасавацца. У нас ёсць бацькі, з якімі нам цяжка неяк выбудоўваць свае адносіны, але тым не менш мы іх любім, мы з імі прыязна нейкія будуем свае адносіны. І таму я лічу, што герой павінны быць такі, як у жыцці, усялякі. Аднойчы мама дзяўчынкі Адэлі, дарэчы, мяне спытала, ну як так можа быць? У мяне Адэлі і так расце, і не вельмі паслухмяная, і ўсё, а тут ёй такая яшчэ гераіня. А я кажу, ну на адмоўным прыкладзе таксама можна вучыцца, правільна? І калі адбылося вось у гэтым лютым сустрэча яшчэ раз з гэтай мамай і ўжо яе малодшай дзяўчынкай, яна мне сказала так, я з вами цяпер згодная. Мне здаецца, што вось такія нестаноўчыя персанажы, яны якраз дазваляюць полюбіць адмоўныя часткі сябе, ну, прыняць сябе цалкам, нават са сваімі адмоўнымі часткамі перастаць змагацца з сабой, і гэта якраз спрыяе сталенню. Ну, тым больш, што так і цалкам адмоўны я не магу назваць сваю гераіню, таму што яна умее, ведаеце, яна умее дабівацца свайго, яна умее ісці да сваёй мэты, яна умее арганізоўваць тых, хто вакол яе, на нейкія неверагодныя прыгоды. І дзякуючы ёй, нават у маім жыцці, у жыцці казачніцы, якая вось гэту казку апавядае, адбываюцца вельмі шмат падзей, на якія я сама, можа, ніколі не рашылася. Таму я лічу, што так, гэта не толькі там станоўчы ці адмоўны герой, гэта герой такі, якіх многа, у тым сэнсе, што усе мы і з лепшага, і з горшага
Ну, такія складальнікі ў нас розныя. Такім чынам ваша казка гэта не павучальная гісторыя, а гэта сапраўды нейкая казачная прастора. Вось я хацела спытаць якраз пра казачную прастору, якой яна мусіць быць. Гэта мусіць быць нейкая прастора, якая не мае сувязі з нашай рэальнасцю. Ці ўсё ж такі у казцы мусяць там быць мабільнікі, самалёты, тэлевізары? Вельмі па-рознаму я лічу. Больш таго, не толькі мабільнікі, самалёты, але нават казачная прастора дазваляе так працаваць з матэрыялам, што, напрыклад, у адным месцы адначасова могуць аказацца і прадстаўнікі рознай флоры і фауны, якія ніколі ў жыцці не сутыкаюцца, ну, можа, акрамя як у зоапарках, напрыклад. І сёння тут побач з героямі было мора, заўтра там густы лес. Там паслязаўтра яшчэ што-небудзь такое, што можа нельга прыдумаць, дзе гэта разам вось так на планеце ёсць, але ў казцы гэта ўсё магчыма. Больш таго, я настолькі люблю, калі бывае вельмі так далікатна, але расказваецца тое, што ну ніколі не можа быць, а казка напісана так, што ты чытаеш і верыш, што ўсё гэта можа, ўсё гэта адбываецца, і ты прымаеш гэта як дадзенасць. Але ў казцы, конечно, могуць быць і мабільнікі, могуць быць кампутер, дарэчы, у мяне таксама яны час ад часу сустракаюцца. Яны казцы не перашкаджаюць. Але з іншага боку, напрыклад, можна ўспомніць, напрыклад, казкі, якія выходзілі ў серыі казкі 21 стагоддзя, там былі парады доктара Компі, прыгоды віруса Шкодзі, і яны, скажем так, сучасныя дзеці ўжо так не карыстаюцца камп'ютарам, таким стацыянарным, больш карыстаюцца, напрыклад, тым самым мабільнікам, і такім чынам вось гэтае апавяданне пра будову камп'ютара дзецям ужо не цікава, ці не занадта хутка састарэюць казкі, якія занадта перанасычаныя рэалістычнымі дэталямі. Я зразумела. Ну, канешне, калі браць героем кампутер сам, так? Або там тэлефон мабільны, то хутчэй за ўсё гэта так і адбудзецца. Але калі проста дапускаць іх у казачную прастору, зноў жа як прыладу для нечага, для прыладу для здабыцця нейкіх ведаў, для стасункаў з блізкімі праз тэлефон, то чаму не? Як дэталь казкі, гэта можа быць, як галоўныя героі, так, яны вельмі хутка настолькі мяняецца, што дзецям просто не цікава. Вось, дарэчы, наконт разумення дзецьмі рэалій казкі, тое самае ж адбываецца пры перакладзе казкі на іншую мову. Напрыклад, калі мы чытаем Гарры Поттера, таго самага, яго адпраўляюць жыць у інтэрнат і вучыцца там. І калі я глядзела нейкія перастварэнні там кшталту Порі-Гатар, Таня Гротар, то там апісвалася сітуацыя, нейкая перанос на, напрыклад, на расійскую глебу, то гэта быў інтэрнат, і гэта было як бы звязана, у нас традыцыйны інтэрнат гэта месца, куды трапляюць дзеці з нейкага цяжкага становішча. А там як бы это цалкам нармальныя дзеці. Вось якраз гэта было, напрыклад, для мяне заўважна, як людзі не могуць успрыняць, нават дарослыя, што інтэрнат Гарры Поттера, гэты Хогвартс, гэта нармальная школа, а не нейкая школа там для дзяцей са складаным жыццём. Ведаеце, справа ў тым, што дарослыя гэтыя рэаліі ўспрымаюць куды складаней, чым дзеці. Дзеці нармальна ўспрымаюць, ім галоўнае, каб было цікава. Разбяруцца яны далей, і чаму такі інтэрнат, і чаму і Хогвартс. Калі ім цікава, гэта ўсё нармальна, яны гэту прастору асвойваюць. І яны разумеюць, больш. Дарослыя ўжо прывыклі нейкімі стандартнымі такімі клішэ сітуацыю разумець, і ў іх недзе не хапае часам фантазіі. А дзеці, яны вельмі адкрыты для пазнавання вось такога новага, і яны нармальна да гэтага зусім ставяцца. Цалкам нармальна. Я не сустракала такога, каб дзеці, размаўляем з дзецьмі на сустрэчах, каб калі-небудзь казалі, што вось гэта мне незразумела. Іншая справа, што калі дзеці вывучаюць літаратуру ў школе, і вось рэалія тых часоў, то, што ў нас прызнана класікай, вось гэта для дзяцей ўжо становіцца складана, таму што адыходзяць у нябыт многія прылады, многія рэчы, многія паняцці адыходзяць у нябыт,
і яны ім становяцца не толькі незразумелымі, а і нецікавымі. Вось, дарэчы, я думаю, што пра гэта мне здаецца, што менавіта гэта робіцца якраз праблемай таго, што бацькі скардзяцца, што дзеці мала чытаюць. Мне здаецца, праблема не ў тым, што дзеці мала чытаюць, праблема ў тым, што дзеці чытаюць не тое, што чыталі бацькі. Напрыклад, калі мы там чыталі нейкія гісторыі там пра нават пра пачатак 20-го стагоддзя, там тую ж асеевскую дзінку, яна б нам была нармальная, то ці будзе яна зараз для дзяцей цікавая як сама гісторыя, ці ўжо толькі як этнаграфічны музей. Я цалкам з вами згодная. Праблема хутчэй палягае ў тым, што дзеці не чытаюць тое, што хацелася б дарослым, але справа ў тым, калі разглядаць, што такое кніга. Адно з вызначэнняў такіх пашыраных – гэта свет в акно ў вялікі свет. Не будзеш глядзець у акно, калі табе не цікава тое, што там адбываецца. І дзеці таму не хочуць чытаць тое, што ім не цікава. Яны больш любяць пазнавальныя для іх рэаліі, які можа, як вы сказалі, што там інтэрнат можа не зусім, але час гэты, гісторыі нейкія прыбліжаныя да таго, што ім цікава, што адбываецца з імі, а гэта звычайна, што сяброўства, зноў-такі стасункі ў школе з настаўнікамі, са сваімі аднакласнікамі. І цяжка зараз сказаць, што тая дзінка, якую я, дарэчы, вельмі любіла і чытала і перачытвала, зацікавіць іх, напрыклад, тым, што там вось такая вельмі аснова рэвалюцыйная ідзе. Гэта ім, магчыма, ўжо будзе нецікава. Вось, я думаю, што мы яшчэ вернемся да тэмы чытання дзяцей. Все ж таки мы разважаем пра казкі. А ці засталіся ў вас з дзяцінства любімыя казкі, любімыя казачныя персанажы? І ці змянілася ўспрыманне іх праз дарослую оптыку? Я вельмі любіла заўсёды казкі народу свету, і ведаеце, многія казачнікі якраз такі расказваюць, што выраслі з гэтага. Казкі народу свету я і цяпер чытаю, зараз я чытаю казкі японскія, і яшчэ я зараз чытаю кіргізскія казкі. Вось. Адно другому зусім не перашкаджае, усё цікава. Вельмі шмат рыс, якія агульныя і ў славян, і ў тых самых японцаў. Дарэчы, вельмі такая рыса, якая абсалютна ва ўсіх народаў праходзіць як вельмі станоўчая, гэта хітрасць. Хітрасць героя. Толькі іншая справа, што ўжо па сюжэту яна паварочваецца, ці гэта добры такі герой, станоўчы са сваёй хітрасцю, ці наадварот гэта адмоўны, там зласлівец які-небудзь. Вельмі па-рознаму, але станоўчых агульных такіх рыс шмат. Акрамя хітрасці я яшчэ назвала умельства, здольнасць да працы, здольнасць да нейкіх рамёстваў. Гэта літаральна ва ўсіх народаў ухваляецца абавязкова. Я нават не ведаю, ці сучасныя дзеці хваляцца сваімі умельствамі, хаця мне здаецца, так, хваляцца толькі, што, магчыма, іхныя умельствы ўжо перанесены ў сусвет Майнкрафта. Але там яны сапраўды стараюцца нешта будаваць, нешта рабіць. Так, я згодная. Яны асвойваюць прастору ў гэтым часе, і гэта правільна. А што тычыцца любімых герояў і ці змяняліся погляды, ведаеце, на некаторыя творы, канешне, погляды змяніліся. Не магу сказаць, што змяніўся погляд на герояў канкрэтных, якія я там вельмі любіла. Канешне, я стала іх успрымаць больш шырока, ведаючы ўжо і міфалогію, так стала вывучаючы яе, і сама паколькі перапрацоўваю гэтыя міфалагічныя уяўлення пра нейкіх герояў, і гэта, дарэчы, вельмі цікава. Я не так даўно даведалася, што ёсць такое патрабаванне ў ЮНЕСКА да казачных герояў, якія маюць міфалагічныя карані, каб яны у аўтарскім гучанні не мянялі сваю, скажем так, арыентацыю. Калі гэта дабро, то гэта павінна быць дабро, калі гэта зло, гэта павінна быць зло. Адмыслова для таго, каб у дзіцяці не збіваць вось гэты накірунак, што ёсць дабро, што ёсць зло.
Апошнім часам вельмі шмат твораў і для дарослых, і для дзяцей, якія або займаюцца падменай паняццяў добра і зла, або ўсё ж такі паказваюць, што адмысловага добра, якое пры пэўных умовах не можа перайсці на другі бок, у звычайным жыцці амаль няма. Ну, мне здаецца, што хутчэй наадварот зараз спрабуюць зноў-такі зрабіць цікавым зло. У якасці прыкладу магу успомніць серыял Локі, дзе Локі ўсё ж такі бог падману і хітрасці, але у серыяле ён пастаўлены ў такія умовы, дзе ён проста мусіць выжываць сярод такіх самых, як ён. Літаральна сваіх клонаў. То бок тут все ж таки ты за яго перажываеш, хаця ты не варта забываць, што ён бог падману. Ну, справа ў тым, што міфалагічныя істоты, яны маюць рысы і станоўча адмоўныя. Взяць тую самую бабу Ягу, яна хто? Яна стораж на мяжы. І яна можа як пакараць героя за нешта, так і дапамагчы яму. Дык хто яна, станоўчы герой ці адмоўны? Разумееце, калі звяртацца да вытокаў міфалагічных, то там сапраўды вельмі цяжка неяк знайсці гэты баланс паміж гэтым добром і злом. Іншая справа, што ў казках больш позняга перыяду ўжо пачаліся так, баба Яга стала там, у асноўным такой жанчынай не вельмі класнай, яна нешта там забараняла, нешта там магла зварыць гэтае героя, з'есці, але ўсё-такі час ад часу і дапамагала. Всё ж такі пра дабро і зло тут якраз мяне цікавіць тады іншае. Як станоўчы герой мусіць перамагчы зло? Вось гэта таксама вялікае пытанне, таму што, напрыклад, калі мы возьмем там тую самую папялушку братоў Грым, то папялушка атрымлівае свайго прынца, а сёстры і мачаха яны атрымліваюць вельмі жорсткае пакаранне, крывавае проста. Вось. Пра якое мы, можа, зараз і не гатовыя размаўляць. Вось, калі успомніць рускую сказку пра Васілісу і бабу Ягу, я якраз разбірала Кларыса Эстэс у сваёй кнігі «Бегущая с волками». Вось. То там, сапраўды, яна таксама прыходзіць, гэта Васіліса, прайшоўшы ўсе выпрабаванні ў бабы Ягі, бярэ гэты чэрап на палцы, прыходзіць і ўсіх спапяляе. Вось такое пакаранне зла, такое проста раструшчыць гэтае зло, проста знішчыць яго зусім. Можа, гэта якраз тое, што мусіць быць у казцы. Напрыклад, можа, трэба пакінуць перавыхаванне злога персанажа, перавыхаванне там дракона ці каго-небудзь для рэалістычнай літаратуры, а для казак, можа, трэба пакінуць вось так, каб ты прыйшоў і ўсё зло знішчыў і засталося толькі дабро. Ведаеце, Наталя, вы па сутнасці закранулі тэму майго сюжэта, над якім я зусім недаўна працавала, працу скончыла. Было вельмі цяжка з гэтым разабрацца і вызначыцца, і для мяне гэта якраз было як выварочванне нутра. Што, разумееце, не буду называць, якія там героі, але герой, які у міфалогіі якраз такі валодае характарыстыкай абсалютнага зла. Вось. Якое перавыхаванне можа быць у абсалютнага зла? Няма. Гэта, разумееце, калі абсалютнае зло не блытаць з дрэннымі паводзінамі, там яшчэ з нечым, то няма перавыхавання на абсалютнае зло. Але сапраўды, як знішчыць зло, калі ты не хочаш вось гэтай крывавасці такой, пра якую вы ўзгадвалі. Дарэчы, што тычыцца дзіцячых казак, то, канешне, у гэтым выпадку ім пакуль што лепш даваць казкі, якія літаратурна апрацаваныя, а ўжо анталогію пакінем дарослым людзям. Там будуць крывавыя гэтай сцэны, якія дзецям, можа, і не патрэбны. І вось мне таксама было трэба разабрацца з гэтым абсалютным злом. Я вельмі доўга думала, спрабавала, давала сваім тэставым чытачам, і калі мне нагадвалі, паслухай, ўсё добра, але ж дабро павінна перамагчы. Дабро павінна перамагчы. Я разумела, так, дабро павінна перамагчы, але я не хачу, каб у мяне героі, станоўчыя героі прыйшлі і зарубалі гэтае зло. Інакш яны самі становяцца на бок, скажем так. Так, і я знайшла спосаб. Усе, зноў жа такі, хітрасці раскрываць не буду, але быў
адзіны момант у гэтай істоты, калі яна магла пабачыць сваю будучыню у паўнаце, і адзіны момант, калі яна змагла адрачыся ад сваёй вось такой істасці. Я не знайшла іншага спосабу барацьбы. І ёсць такое ў мяне папярэджанне, якое не гучыць так адмыслова ў казцы, але я спадзяюся, што той, хто будзе чытаць уважліва, той расчытае, што нельга гуляцца са злом. Калі зло вось такое адмысловае, такое спрадвечнае нейкае, то гуляцца з ім, ісці цацкацца, як кажуць, як казалі нам у дзяцінстве, не журкайся з агнём. Так, як казалі ў дзяцінстве, не журкайся з агнём, дык вось не журкайся са злом. Яно ўсё адно будзе мацнейшае за цябе. Проста таму, што у яго на гэта больш моцы, больш сілы, больш спосабаў, якія не будуць думаць пра тое, што як бы тут табе не так, не вельмі балюча зрабіць. Вось вы сказалі, што давалі тэставым чытачам. Хто вашы тэставыя чытачы? Так, мае тэставыя чытачы, гэта моя сестра казачніца Алена Масла, мы з ёй абавязкова адна другую правяраем на у першую чаргу, напэўна, на тое, каб не адступіцца ад нейкай логікі. Таму што пішаш, нешта пасля ўжо забываешся. Я, напрыклад, нядаўна ў сябе знайшла, нават ужо пасля тэставых чытачоў, што бабулька, якая там была ад нараджэння не мае, раптам у трэцяй частцы кнігі загаварыла і расказвае дзецям казкі, як ні ў чым не бывала. Думаю, добра, што я гэта вылавіла, таму што калі б ніхто не прачытаў, давялося бабульку ацаліць хуценька, то ўсё у казачных так магчымасцях ўсё дапусціма. І яшчэ ў мяне ёсць сяброўка, якая працуе рэдактарам на тэлебачанні, яна таксама вельмі многа глядзіць фільмаў, там у яе свае патрабаванні да прагледжанага матэрыялу. І вось таксама у яе логіка спрацоўвае заўсёды класна, яна заўсёды бачыць нейкія нестыкоўкі, яна заўсёды там кажа, што вось тут можа, напрыклад, зацягнута, вось тут незразумела. Калі ў цябе гэты свет у галаве ўжо склаўся, ты не уяўляеш, што нехта іншы можа інакш успрыняць твае фантазіі. А дзеці? Дзеці вашы? Пакуль яны былі малымі, то, канешне, цяпер яны дарослыя, яны на мяне паглядаюць, абадва сыны паглядаюць так даволі сурова. І калі я ім расказваю, што мае героі зрабілі там, як яны сябе паводзяць, што яны намераваюцца зрабіць, яны так паблажліва на мяне паглядаюць, і кажуць, добра, мама, добра. І я ім заўсёды тады кажу, што, чакайце, у вас проста яшчэ не наступіў новы этап прачытання казкі. А вось цікава, мне здаецца, што казка спачатку дзіцёнку яе расказваць проста для забавы, там бегла мышка, хвосцікам махнула, вось потым пачынаецца нейкі этап такі сензітыўны, калі казка убудоўваецца у міраўспрыняцці і выбудоўвае гэта светаўспрыняцце, а потым зноў пачынаецца забава. Вось узростава вызначыць межы, калі казка менавіта асабліва важная для чалавека, вы можаце? А ўсе этапы важныя атрымліваюцца, таму што, глядзіце, калі на пачатку гэта ідзе як забава, дарэчы, можа нават не казкі, а на пачатку загадкі ідуць, пасля гэтыя пацешкі, так, вось гэтыя маленькія вершыкі, крацюсенькі, дарэчы, нядаўна чытала якраз падручнік па дзіцячай беларускай літаратуры, і мяне, напрыклад, мяне ўводзіць у ступар тое, што існавалі такія пацешкі, якія ідуць ад імя жывёлы, якая расказвае, што пакуль што яшчэ не смачная, малая, ты мяне падгадуй, ты мяне пакармі смачненька, а пасля ўжо з мяне зробіць там кілбасы, і будзе ўсё здорава, цябе мамка гэтымі кілбасамі пакорміць. Гэта мяне ўводзіць у ступар, але я пачытала, што гэта даволі такі пашыраны прыём. Напэўна, гэта трэба было неяк дзіцёнку, напрыклад, прывыкшы ён да той жа авечачкі, якая гадуецца там недзе ў хлеве, а пасля гэтую авечачку прыходзіць час, прабач, Аделька, што пры табе такія гісторыі расказваю, прыходзіць нейкі час, калі эта авечка ўжо ідзе на стол сямейны,
І таму дзіця, канешне, будзе натуральна шкадаваць, і таму яго прывучаюць да таго, што гэта нармальнае такое цячэнне жыцця. Вось. І пачыналі мы з чаго? З таго, што ў якім узросце, ведаеце, ну, сапраўды, пасля вось пачынаецца пазнанне света праз казку. Гэта таксама важна. У кожнай казцы, ну, напрыклад, я стараюся, каб у кожнай казцы быў элемент пазнання свету. Напрыклад, у прынцэсы Алівіі і жабіны вочкі ідзе вельмі маленькая згадка пра Зоську Верас. Але я спадзяюся, што хаця б некалькі кнігаежак, такіх як я сама, захочуць даведацца, хто гэта такая была, чым яна вядомая ў Беларусі і чым яна важная канкрэтна для гэтай кнігі. Маленькі радок, але я спадзяюся, і многа так ідзе, расказваецца пра сказку пра ўсё на свеце. Вядома, што дзеці ўспрымаюць гэта куды лягчэй, праз гульню, праз забаву, так. А пасля сталення і зноў жа адкрываецца для дзяцей новы пласт, ці ўжо для дарослых новы пласт, філасофія казкі, што закладзена яшчэ глыбей, калі аўтар працаваў, ну так, адмыслова над казкамі, разумеючы, што ён робіць, то ён закладваў там некалькі пластоў, і ўжо ў больш сталым узросце будзе адкрывацца новы пласт. Ну, у нас засталося зусім нешмат часу, а я вось хацела ўсё ж такі пагаварыць з вами увогуле пра чытанне. Мы дайшлі да таго, што дзеці проста чытаюць не тое, што чыталі бацькі, не тое, што прывыклі бацькі. Дык можа гэта бацькам трэба чытаць тыя кніжкі, што выбіраюць дзеці? Я, дарэчы, так і рабіла. Калі падраслі мае дзеці да таго, калі ім стала цікавая літаратура і кніжкі незвыклая для мяне, я проста чытала ўсё разам з імі. Гарры Поттера мы з сынам чыталі разам. Пасля малодшым, канешне, таксама ўжо ён пакуль дарос да гэтых усіх кніг, чытала ўсё, што траплялася ў рукі маім сынам, і быў нейкі перыяд, калі я была вельмі абазнана ў гэтай сучаснай фэнтэзі, у сучасных кнігах. Зараз, канешне, зноў трошкі гэты момант упушчаны, таму што я цяпер многа пішу сама. Але, па-першае, кажуць, дзеці мала чытаюць. А ці многа зараз чытаюць дарослыя? Давайте пагаворым пра тое. Дарослыя чытаюць таксама менш, таму што інфармацыйнае поле змянілася. Зноў жа, калі сказаць, што кніга – гэта акно ў свет, гэтых акон цяпер вельмі шмат, і яны разнастайныя. І інфармацыю, якая табе патрэбна, ты можаш браць з розных акенцаў. Ну і сапраўды, напрыклад, зараз нават часам бывае модна паглядзець нейкі серыял, таму што гэта праца вялікага калектыва, і паглядзець яе, ацаніць таксама можа быць гэтаксама варта, як і паглядзець на працу пэўнага пісьменніка. Дарэчы, вы чытаеце папяровыя кнігі ці электронныя? Я люблю больш папяровыя адназначна, таму што, ну, пах паперы, літаркі гэтыя, якія родненькія, кніга, якую можна так да сэрца прыціснуць, гэта ўсё. Можа, гэта і настальгічна, але я больш люблю папяровыя кнігі, хаця, зноў жа, сыны мне заўсёды кажуць: мама, лясы Амазонкі ўжо знішчаныя, пераходзь на электронныя кнігі. І што б вы пажадалі нашым слухачам? Я б пажадала, не гледзячы на тое, што прастора інфармацыйная вельмі змяняецца, шукаць у гэтай прасторы лепшае тое, што будзе трансляваць агульначалавечыя каштоўнасці. У друкаваным выглядзе або ў лічбавым гэта ўжо не так важна. Дзякуй вялікі. Нагадаю, сёння госцяй студыі канала «Культура» была пісьменніца Наталя Бучынская. Мы разважалі пра казку і пра літаратуру ўвогуле. Пераслухаць наш дыялог можна будзе на сайце канала на працягу месяца, а таксама на нашым YouTube-канале. На гэтым гукарэжысёр Ігар Бельдзюкевіч і вядучая Наталя Сіротка з вамі развітваюцца. Да хуткай сустрэчы на нашых хвалях.